Правильно падрыхтаваць глебу, правильно вырасціць, правильно дагледзець у перыяд вегетацыі, ў час выцерабіць і убраць. Менавіта тут, на полях, нараджаецца якаснае льновалакно. Для вырошчвання самай працаёмкай сельскагаспадарчай культуры на пружанскім заводзе створаны ўласны мехатрад пад усе тэхналагічныя працэсы. Цяпер на полях задзейнічана больш за 50 адзінак уборачна-транспартнай тэхнікі. Пры сярэдняй ураджайнасці 4 тоны льнотрасты з гектара на завод штодзень пастаўляецца 500 і больш тонн сыравіны. Такім чынам, кожны дзень забяспечваецца 2 тыдні кругласутачнай дзейнасці прадпрыемства. У цэлым уласна ўраджай льнотрасты разам з ураджаем кампаньёна Драгічынскай льносемстанцыі якраз дастаткова на цэлы год працы прадпрыемства. Льнотраста на сённяшні дзень запрасавана больш чым на палове уборачных плошчаў, а яны складаюць 9830 гектараў. З новага ураджаю на Аршанскі льнокамбінат ужо адгружана 50 тонн доўгага льновалакна, амаль чвэрць агульных паставак заводаў краіны.